Менавіта Олегу Юрыні выпаў гонар правесці эстафету «Полымя мира» ў Брэсце па акваторыі вяслярнага канала. Яшчэ тады ў інтэрв'ю нашаму каналу ён адзначыў, на другіх еўрапейскіх гульнях абавязкова паспрачаецца за перамогу. І вось яна бронза ў спаборніцтвах па веславанні на байдарках у заездзе адзіночак. Дыстанцыю 1000 метраў Олег Юрыня пераадолеў за 3,32 хвіліны. Олег – прызёр і першых еўрапейскіх гульняў. Прызнаецца, заваяваць медаль народнай зямлі ўдвая прыемна, але і выступаць тут адказней. Пасля спаборніцтва мы звязаліся з байдарачнікам, які з радасцю адказаў нам на пытанні па відэа. Адразу адзначыў, свой медаль прысвяціў усім землякам. Я ее посвящаю, конечно, для жителей нашей страны, для всех, кто знает наш вид спорта, болеет за него. И, конечно же, хотелось бы, чтобы больше людей знало, что такое гребля на байдарках и каноэ, так как это самый, на мой взгляд, классный вид спорта. Спасибо всем, кто меня поддерживал и поддерживает. Яшчэ адзін медаль у нашай спартыўнай скарбонцы дзякуючы стралку Юрыю Шчарбацевічу. Спартсмен узяў серабро ў стральбе з вінтоўкі з 50 метраў у 3 становішчах. Вынік 460,9 балаў. За ўсе свае дасягненні ён дзякуе Сергею Мартынаву, старшаму трэнеру зборнай Беларусі па кулявой стральбе з вінтоўкі. Был с нами все время поддерживал. Потому что мы немножко такие бываем тяжелые все-таки спортсмены, люди с характерами. Он это все пытался сдерживать, осаждать немножко нас, помогал как мог, старался, поэтому ему спасибо.